не усім. Салют! Кася, ну что, починаем? Давай. Девчонки, что вы там задумали? Гэта пакуль секрет. Ну, пошли. Давай. Вы что-нибудь разумеете? Усё сакрэты ды сакрэты. Дня не можа прайсці, каб яны што-небудзь не навыдумлялі хітренькае. Ну, дзяўчынкі. Лесик, як мы табе? Што гэта з вами? Мы сапраўдныя прынцэсы ці не? Ну... Ты не нукай, адказвай. Мы сапраўдныя прынцэсы? З гістарычнага пункту гледжання ці так? Ой, Лесик, лепш табе пытанні не задаваць, бо ў цябе ўсё вельмі складана і па-навуковаму. Усё павінна быць па праўдзе, я так лічу. Разумнік ты наш. Табе камп'ютар перадаць? Абавязкова. Я пашукаю партрэты сапраўдных каралеў. Працуй, працуй. А мы з Беятай можам зрабіць некалькі прыгожых селфі. Так? Так. Так складана з гэтымі прынцэсамі, нават пасядзець спакойна не дадуць. Лесик, ты там не мурмычы, калі ласка, таму што зараз па нашым плане прагляд цікавага мультфільма. Сябры, далучайцеся. Так, цікава. Кася, ты готовая? Давай. 3, 4. Вось яна. Вы чаго? Лесик, хутка раніца скончыцца. А ты сядзіш, вычытваеш нешта. Сумна з табой. Дарэчы, ты яшчэ не сказаў, якія з нас прынцэсы атрымаліся. Падобныя мы на сапраўдных. Я столькі партрэтаў сапраўдных прынцэс і каралеў знайшоў, а вы ледзь нос мне не прыціснулі камп'ютарам. Мы? Прабач, Лесик. Ды пажартаваў я. Вам пашанцавала, мой нос у поўным парадку. Тады мы чакаем твайго адказу. Хто з нас лепшая прынцэса? Ну, мы чакаем. Хочу вам сказаць, што вы вельмі нагадваеце прынцэс. Дзякуй табе, Лесічык. Менавіта такіх слоў мы і чакалі. Усё? Зараз вы ад мяне адчэпіцеся? Вось яшчэ. Калі ты лічыш сябе разумным, ты павінен адказаць, як выглядае самы лепшы замак для прынцэсы. Дайце мне камп'ютар. Я вам нават малюнкі пакажу. А ты без камп'ютара адхажы. Як павінен выглядаць сапраўдны замак для прынцэс? Так, скажы, мы вельмі уважліва слухаем. Галоўнае, каб вежа была вельмі высокай. Навошта? Як у адной знаёмай казцы, каб доўгую касу можна было прадэманстраваць. Не, каб такіх капрызных прынцэс можна было пасяліць на самым высокім паверсе, і іх ніхто пачуць не змог і нават убачыць. Тое, што чулі. Праўда, усіх вельмі капрызных і вельмі разумных прынцэс трэба пасадзіць у вельмі высокую вежу. Прынцэсы, хопіць балбатаць. Калі ты лічыш, што мы і прынцэсы-капрызкі, і прынцэсы-балбатухі, пакажы, якім ты прынцам можаш быць. Я? А што? І пакажу. Давайте паглядзім мультфільм, а я пакуль падрыхтуюся. Давай.
наш Лесик? Думаю, што у яго нічога з касцюмам не атрымалася, таму ён баіцца паказвацца. Усім салют! Самы лепшы прынц усіх часоў Лесік з Добраранка. Хвіліначку. Бията, ты чаго так прыглядаешся? Проста з цябе, Лесік, такі цудоўны прынц атрымаўся. Няўжо лепшы, чым з мяне прынцэса? Вы двух цудоўныя. І мне здаецца, зараз загучыць якая-небудзь старадаўняя мелодыя і пачнецца сапраўдны баль. Раз, два, тры, раз, два, тры. Сябры, а вам так не здаецца? Ой, і як я могла забыцца, што вельмі прыгожы партрэт Касі прынцэсы нам прыйшоў па пошце. Праўда! І ты да гэтай пары маўчала? Быццам гэта не малюнак, а фотаграфія. Так, маленькая Даша з Чашніцкага раёна зрабіла дакладную копію нашай Касечкі. Вось! Мяне гледачы больш за ўсіх любяць і толькі мае партрэты малююць, а вы глядзіце і вучыцеся. Прабач, Кацечка, але я хачу цябе трошкі засмуціць. Ой, чым? А тым, што гледачы дасылаюць нам не толькі твае партрэты, але і Лесіка. Глядзіце. О, прыгожа! Ага. О, тут доўгі ліст. Давайте пачытаем. Давайте. Мяне завуць Лада. Мне 7 гадоў. Я вучуся ў гімназіі каледжа мастацтваў. Можна я працягну ліст? Ну давай. Мой клас – гэта 23 чалавекі. Гэта Маргарыта, Катя, я Лада, Глеб, Міша, Маргарыта, яшчэ одна Маргарыта, Настя, Марыяна, Амелія, Паліна, Тоня. Давай цяпер я пачытаю. Віталія, Арына, Нінель, Ева. Здаецца, усіх пералічылі. Чытаем далей. Я сябрую са ўсімі, а таксама у мяне ёсць братик Савелій. Ён вельмі любіць трактары, краны і матацыклы. А можна я далей пачытаю? А яшчэ я хаджу у мадэльнае агенцтва. Ух ты, яшчэ одна прынцэса! А яшчэ Лада піша, што яна вельмі любіць маляваць. І малюнак у цябе, Ладачка, атрымаўся вельмі каляровы і пазітыўны. І Лесік з Касі на ім у такім цудоўным настроі. За такі малюнак ты абавязкова атрымаеш ад нас і часопіса «Рюкзачок» невялікі падарунак. А давайте для ўсіх гледачоў падарунак зробім. Пакажем мультфільм. Давайте! Ух ты! Бията, што ты робіш? Лепш кніжку пачытаць, а не на галаве яе насіць. А я зараз раблю практыкаванне для сапраўдных прынцэс. А ўсе прынцэсы павінны хадзіць з роўнай спінкай. Паглядзіце, калі ласка, спінка ў мяне роўная. Ой, раўней не бывае. Дарэчы, і ўсе прынцы таксама ніколі не горбяцца. Сябры, а вы таксама можаце прайсці як прынцы ці прынцэсы. Паспрабуйце. Я упэўнена, у вас атрымаецца. А яшчэ ўсе прынцы і прынцэсы вельмі выхаваныя. І ніколі не забываюцца на ветлівыя словы. І вы, калі ласка, паўтарыце гэтыя чароўныя словы зараз. Яшчэ прынцы і прынцэсы заўсёды вельмі акуратныя і ніколі не спазняюцца. Таму паглядзіце ў люстэрка і папраўце свае прычоскі. І калі ласка, не спазняйцеся на заняткі. А яшчэ усе прынцы і прынцэсы вельмі любяць вучыцца. Таму і вы сёння вельмі уважліва слухайце сваіх настаўнікаў, адказвайце на уроках і атрымлівайце самыя лепшыя адзнакі. І не забывайце, што заўтра зранку мы зноў сустрэнемся У нашым Добраранку!